Біблія для маленькіх. Новы запавет. Ісус выбірае сваіх вучняў. Ісус пачаў расказваць пра Бога, свайго айца. У Ісуса было шмат працы, таму ён пачаў шукаць памочнікаў. Калі Ісус хадзіў па беразе возера, ён пабачыў рыбакоў. Ісус паклікаў іх: «Хадземце за мною!» Рыбакі адразу выйшлі з лодкі і пайшлі за Ісусам. Гэта былі Пётр, Андрэй, Якуб і Ян. Потым Ісус сустрэў мытніка на імя Мацвей, які збіраў падаткі. Мацвей пакінуў працу мытніка і таксама стаў вучнем Ісуса. Ісус выбраў іншых вучняў. Гэта былі Філіп, Баўтарамей, Тамаш і Якуб, сын Алфея. Да іх далучыліся Тадэвуш, Сымон і Юда. Цяпер у Ісуса было 12 апосталаў. Ісус распавядаў ім добрую вестку пра Божую любоў.